Гэтая дарога ўрачу-анестэзіолагу-рэаніматолагу Мікалаю Хіжанку вядома да дробязяў. Па ёй ён прыходзіць на работу ўжо 43 гады. Прыехаў па размеркаванні ў 1982 і застаўся назаўсёды. Кажа, што праца прыносіць сапраўднае задавальненне. Часто благодарят и за деток, и за женщин, за себя. Потому что иногда бывает две жизни в руках, и женщина, и ребенок. Роддом – это такое дело, что тут другой раз приходится за двоих беспокоиться. Упершыню ў гістарычных крыніцах рэчыцкая бальніца ўзгадваецца ў 1825 годзе. Вядома, што яна была разлічана на 25 ложкаў. Сёння гэта сучасная медыцынская установа з бальніцай на 630 месцаў і паліклінікай на 4000 наведванняў у змену. Для хірургічных умешальніцтваў у Гомель звычайна перавозяцца толькі 2% пацыентаў. Усё неабходнае ад высокакласных спецыялістаў да сучаснага абсталявання ёсць на месцы. Осматривают, всякие процедуры назначают, и обследования, и в кабинете диагностики, и капельницы, и лекарства. И все время 2-3 раза за день ходят, кардиограммы делают, проверяют, смотрят, слушают кардиологическое отделение. Пацыенты перакананы, у Рэчыцы сапраўды адна з лепшых раённых бальніц. Причем немаловажное значение маюць кадры. Обслуживание идет на высшем уровне. Всегда все вовремя. Если даже что-то ночью случается, быстро все приходят на помощь и все. Поэтому я ничего отрицательного сказать не могу. Не потому, что я, допустим, так это хочу обелить кого-то. Сярод цэнтральных падзей святкаванне 200-годдзя Рэчыцкай цэнтральнай раённай бальніцы адкрыццё на тэрыторыі установы памятнага знака «Гарачае сэрца», асноўныя рысы медыцынскага работніка. Менавіта неабыякавае сэрца і высокі прафесіяналізм дазваляюць дапамагаць людзям. Хоць ёсць і яшчэ адна складаючая – тэхнічнае аснашчэнне. За апошнія гады ва ўстанове ўвялі ў эксплуатацыю камп'ютарны тамограф і сучаснае УЗІ-абсталяванне. Сёлета гэтая работа працягнецца. В преддверии 3 июля мы вводим в эксплуатацию новый рентгеновский кабинет. Вот. В перспективе у нас получение аппарата магниторезонансной томографии. Начинаются уже строительные работы, и до ноября месяца мы должны завершить и ввести в эксплуатацию. Значит, в данный момент идет модернизация рентгенооперационной для постановки цедуги. Это аппарат, предназначенный во время, так сказать, травматологических операций. Кульмінацыя святкавання, урачысты сход з віншаваннямі, узнагародамі і падарункамі, бадай самы важны сярод якіх ад гомельскага аблвыканкама. Сертыфікат на 200 000 рублёў на далейшае ўзмацненне матэрыяльна-тэхнічнай базы Рэчыцкай цэнтральнай раённой больницы. Речская больница обслуживает не только свой район, также близлежащие районы Брагинский, Хойникский, Лоевский районы, также сюда пациенты поступают. Здесь функционирует ряд межрайонных отделений. Рэчыцкая больница – один з буйнейшых раённых медыцынскіх цэнтраў Гомельшчыны. Калі меркаваць пра далейшае развіццё, гэты статус тут страчваць не збіраюцца. Олег Сенцюроў, Тацяна Піменёнкава, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».